Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Наш стрым, як звычайна, можна і слухаць і глядзець праз акаунты Еўрарадыё в сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Адмысловы канцэрт да Дня Святого Валентина падрыхтаваў сваім прыхільнікам Віктор Шалкевич. І ўсе свае песні пра каханне, напісаныя цягам шматлікіх творчых гадоў, абяцае выканаць падчас гэтага канцэрту. Што яшчэ цікавага падрыхтаваў Віктор сваім прыхільнікам і праспявае 15 лютага у Палацы прафсаюзаў, мы сёння і даведаемся ад яго самого. А таксама у нас у эфіры канцэртны менеджер Алесь Мазанік. Добрый дзень, шановнае гаспадарства. Прывітанне. Вельмі радыя быць у вас у студыі. Віктор, а вы вот калі сказали готовность нумар 1, вы так адразу рот сабе закрыли, как будто боялись, что зараз я кляпну что-нибудь вот у эфиры. У сэнсе так, ты кажет, ведаеце, заўсёды мне Шалкі, ты только что такое со сцены не да не кажу, я уже 40 год на стою і ні разу нічога такого не казаў. Ну не, ну ведаеце, жывы паліткарэктны чалавек. Не, у сэнсе жывы эфир, просто як это, як у тым старым кавале там про это про осла, кажа, осел Осло, норвежцы покрыўдзяцца. Добра, канцэрт 15 лютага, здаецца, ну, ледзь не роўна год таму быў у вас канцэрт, так. І у тым же самым Палацы прафсаюзаў. Вот полюбілі гэта месца, ці это вот канцэртны продюсер, не будем обзывать его менеджером. Не будем казать, что организатор Менского концерта Виталий Супранович. Ага, а то органез есть. Про это промолчим, да. Тады только Виктору. А чему менавіта гэты палац? Полюбила муза члена профсоюза, як это кажется. Не, ну, тому что, ну, дастаткова утульны палац гэта раз, по-другое, у цэнтры города 2, і по-трэцяе, ну, нейкім чынам, ведаеце, людзі ўсё ж таки любяць выйсці з метро і адразу трапіць на канцэрт. Глухія, хорошая была пляцоўка, так, але яна крышку далекаватая. Потым, ну, Казамінск, ён маленькі крышку, а гэта, ну, такі ў самы раз... Прывыклі мы уже, прывыклі да ўсяго. Ну, уже палац спорту... Ці так далекавата? Пожалуй, не потяну яшчэ. Не, ну, в сэнсе, вы ж бачыце, што я асабліва не лезу, не лезу у першыя. Нейкім чынам песня аўтарская, она патрабуе крышку меншай аўдыторыі. Мы ж не Стас Михайлов, не все астатняе. Ну, была бы іншая ситуация, можна было бы на палац спорту. Я заўсёды зайздрошчу Яроміру Нагавіцы, ведаеце, калі агромная тлум людзей сидзіць, так, а ён стаіць адзін з гітарой, нешта там спявае, а ўсе падхопліваюць. Ну, другая ситуация ў Чэхіі крышку. Ну, не Стас Михайлов, гэта і ўвогуле нейкае параўнанне, возможно, Лепс які-небудзь. Нет, спасибо. Я, дарэчы, шукаў вот інфармацыю, каб вот дакладна ўсё пра канцэрт даведацца. Зайшоў на афіша Тутбай, і там пишуць: Віктор Шалкевич, шансон. Серьезно? Ну, я не ведаю, на что это такое. Ну, звыкла шансон это то, что шли там, побились, порезались, там некое такое-то. Яна была, так сказать, проститутка, а он был этим злодеем, так? Так, стойте. Я побитый, порезанный, пошитый, постреляный. Нет, это танго. Это нормально. Это шансонная танго. Слухайте, я не ведаю, что вы укладаете в понятие шансон. Я так само не ведаю. Это по мне, что такое, которое здесь цвяры. Так, у нас это звыклая называется авторская песня. Ну, все, больше ничего. А якой она может быть? У ритме 2 чверти, 4 чверти, 3 чверти. Это уже іншая проблема творцы. Віктор, вот кажуць, што у жанчын нельга пытацца ўзрост, а у музыканта можна пытацца, колькі гадоў ён ужо на сцэне і калі першы альбом выдаў? Ведаеце, першы альбом я выдаў у 1992 годзе. Ён называўся «Правінцыя». Мы пісалі яго ў студыі Дома культуры в Азёрах. Вось. Ваня Веркіёў яго пісаў. Была вельмі цікавая сітуацыя. Савецкі магнітафон не сціраў ГДРаўскую плёнку. Карацей, праз запіс прабіваецца ўсе час Pink Floyd. Але ведаеце, самае смешнае, што я калісьці быў у Злучаных Штатах Амерыкі, а я там сапраўды быў, і зранку, калі я жыў у Шикаго, у цёці Верці Ромуковай, у дзеці Вітаўта, так, яны мяне адпускалі шляцца па крамах. Я ішоў па крамах шляцца, так, і аднойчы купіў альбом
аднаго выдатнага амерыканскага выканаўцы. І ведаеце, я не мог паверыць, што сапраўды гэта ён, таму што гэта быў нейкі самы першы альбом, так, гэта было непазнавальна. Так што гэта нават можа быць не музычны альбом, гэта адзнака часу нейкая такая. Вось правінцыя, я памятаю далёкія тыя часы студэнцкія свае, я слухаў гэтую на касеце, на савецкім магнітафоне касетным электроніка, гэты альбом. І вось зараз Алесь Мазанік, які не толькі канцэртны, крый Божа, не менеджер, а прадюсер. Наадварот, але ладно. Да? То есть не прадюсер, а менеджер. Так. Ну, ввогуле, слово менеджер, яно усеаб'емлющае. Таму як бы тут канцэртны гэта хутчэй вось высокашаноўны спадар Супранович, які арганізуе менскі канцэрт. Ён, на жаль, як бы можа разарвацца, але ў яго шмат іншых вартых праектаў, і калі вось Давайте вот не будем уже Супрановича в суе. Лепей расскажите вот про свой... Я просто про тое, что вось конкретно вот было агучана так, про тое, что вось правінцыю уласна выдалі, і вось спадар Ян Мяльніцкі, які спадар Ян Мяльніцкі, які вось давно яшчэ большы прыхільнік творчасці, чым я, ён вось неяк вырашыў аздобіць, і вось мы зрабілі такі супольны праект, калі аўтарскія малюнкі, Pink Floyd прабіваецца праз творчасць, і ў той жа час вось наша, скажем так, правінцыя, калі тут змешчаны як бы вежы Менску, гэта як наш такі тонкі гумар на тэму таго, што часта гарадзенцы любяць казаць, што Менск это прыгарад гародні, нам спадар Віктор апошні раз так казаў, вось, на сваім канцэрце. Давайте скажем, што, калі я не памыляюся, упершыню у якасці вось кампакт-дыска гэты альбом увогуле выдаецца, ці не? Не, ён быў выдадзены яшчэ, вось была такая кніжачка моя маленькая, так, у серыі бібліятэка часопіса «Дзеяслоў», так, і яна называлася «Блюз вясна», і там, дарэчы, была такая укладачка. Але гэта быў невялікі тыраж, наколькі разумею. Ну, і справа ў тым, што... Яна ўся разышлася, яе ўжо няма практычна продажу. І праблема ў тым, што шмат хто з меламанаў, напрыклад, я ім адпраўляў разам з кніжкай, казалі, навошта нам кніжку даслаў, як бы мы любім слухаць і не чытаць. І таму там яшчэ была забаўная сітуацыя, да таго выдання таксама меў дачыненне, і калі адпраўлялі тады яшчэ ў Менску, наколькі я памятаю, не было магчымасці рабіць тыражы, адпраўлялі ў Маскву, каб зрабіць завадскі наклад, і у Расіі пераблыталі, як цяпер памятаю, запісалі Янку Мауру, эти самыя Робінзонаў палескіх. І вось прыязджае дыск, на напісана Віктор Шалкевич «Правінцыя», мы ўключаем, а там Палескі, Робінзон і Янка Маур. Жыў-быў. Так. Жыў-быў Шалкевич. Гэта добра, што да прэзентацыі, як бы я вырашыў, што трэба ж паслухаць, што яны запісалі. І тэрмінова ездзілі, тэрмінова перазапісвалі. А так сюрпрыз быў бы. Так, яшчэ які. Усе б слухалі, думалі, калі ж ужо Віктор паве спяваць. Я не ведаў про это, дарэчы. Слухайте, а что, серьезно, вот как бы так, слухаешь там «Провинция», а там Pink Floyd? Не, там дзесьці там ззаду, разумееце, просто наколькі была якасная ГДРовская пленка, это магнітафонная, так, что савецкі магнітафон не мог стерці яе, не мог і ўсё. Колькі разоў размагнічвалі, а ён усё роўна, так сказать, выдае дзесьці ў канцы Pink Floyd. Ну, але гэта... Мне што спадабалася, я уже расказваў, хіба што там напісаў анатацыі, што я прадаў на... сколько, на 1 000 000 старых польскіх злотых этих своих кассеткаў, так, і мы купили жонцы такую фірмовую куртку, так, і калі жонка там пыталась, что там выешь, я кажу, на куртку навыў. Ну, пэўна ж не толькі на куртку зовеш. Ну, конечно, не. Ну, там было, там мясцовы час нешта прадаваў, усе прадавалі, але чамусьці вот я быў такі на ўзлёце, на самым большым. Я кажу, ну, усе мне завидовали. А продавал як? Вот пришел с этой вот торбочкой такой у клеточку на рынок, стал, расклал. Не, там это было, на пасовішчы была спецыяльная асобная алейка. Там, дарэчы, заўсёды пускалі людзей з Вялікай Береставіцы, якія прыносілі ягады, грыбы, значыцца, гуркі. Чамусьці з Береставіцы насілі сюды, вот, у гарадок. Так, і ўсё куплялася. Ну, між іншым, былі касеты магнітафонныя, ўсё. Ну, вот ягоды, вот грибы, вот... А вот Шалкевич, да, вот ляжыць, вот купіць, што...
Давайте про канцэрт гэта 15 лютага. Вот мы ўжо анансавалі, што да дня закаханых і песні пра каханне. А шмат песен пра каханне? Ой, вельмі много, вельмі. Оказывается, я помню, Никита, як в том анекдоте. Фима, вы сексуальный гигант. Мы с вами знакомы 2 недели, а я уже беременна 3 месяца. Самое тут, разумеете. Ну, полічылася, что много. Ну и потом, видите, могутнейшая музычная акула Супранович чамусьці заўсёды мяне выставляе на некі такі незразумелы дзень Святого Валентина. А у меня вельмі много песен про хороших там, про Святого Миколая, про Новый год. И мы вырашылі так открутить это все, вернуться до 24-25 снежня и з гэтага пачаць. А потом уже будзе ўсё. Там будзе і мая кахана, которая ў лесе жыве, і маё каханне, і балада про Катманду, прабачце, Мандалай, там таксама про каханне, там про ўсё будзе. Не ў дзень Святого Валентина, говорит, будзе сказано. Ну, видите, ну, ёсць такая песня, новый написал, и называется «Педофильский вальс», але мы её спеваць прынцыпова не будем. Какой-то вы вот нетолерантный человек. Не, у сэнсе я толерантный человек, просто, разумеете, ну, час ад часу трэба уздымаць праблемы, якія ёсць, але про якія ніхто не гаворыць. Вось, і я як так смею. Будуць новая песня, будзе песня, называется «Баллада про 2 народы». Ці будзе вельмі прыгожая песня про жаночае імя Вольга, так. Ну, карацей, я нешта ўсё-таки подписываю. Знаете, у нас есть такая категория людей, приходит, скажет: уже ничего не пишет, на старом этом едешь, уже ничего. Кажу, а вы мои старые песни памятаете? Не. Вось, хто ведае, что 2 гады тому назад, 4 написал песню, памятаете, пачыналася: «Ходила смерть по установах падзяржаўных, по офисах малых прыватных прадпрыемстваў, хотела уладкавацца прыбіральшчыцаю хоць». Бачыце? Коронавирус. А, прав был поэт. Прадбачыў. Ну, конечно, конечно. Давайте дадим слово концертному менеджеру. Ці толькі у Менску можна будзе паслухаць, як это правильно сказаць, каханныя ці песні пра каханне? Усе разам. Справа ў тым, што вось акурат у сакавіку плануем мы трошки праехацца па рэгіёнах, і пакуль я магу пэўна сказаць пра Віцебск і Гародню. Уласна кажучы, як жа абмінуць горад, які Шалкевіча-Морская дыхае, але апошні раз там канцэрт быў 2 гады таму, і то гэта быў такі выступ для ўсіх ахвочых, скажем так. Год таму это быў. Год тому быў. Год тому так, ну, можа быць так. Ось, але праблема ў тым, што ў нас, я ж кажу, у рэгіёнах няма каму, нават не то, што няма каму займацца, а вельмі шмат таленавітых творцаў, і месцамі, вось як спадар Віктор, мне, дарэчы, гарадзенцы часта на яго наракаюць, што вот все з'ехало ў гэты Менск, усё кшталту. Ужо на нас позабыўся. Вось. Ну, як бы, як... Ну, ясна. Але вось я кажу, у Віцебску, у Гародні, вось яшчэ слаўны горад Глыбокая нас клікаў таксама. Ну і хочется спадзявацца, што вось людзі, якія можа сённяшні эфір паглядзяць, таксама захочуць у сябе сустрэць, бо шмат ёсць. Слаўны горад Ворша нас чакае таксама. Так. Магілёў чакае таксама. На канцэрт у Глыбокім будете за гушчонку пускаць? Добрая думка, але як бы мы па-разумнаму спачатку заедзем туды, а пасля будзем глядзець, хто да будзе скідаваць танней, тады можна і пушчаць. Што вы так глыбокае толькі са згушчонкай, так сказать, раўняеце? У Глыбокім много хороших людей живе, которые... Так. Ну, так, это хорошее такое местечко, Князька Литовская. И Паўстанская. Что там сгущенка? Яго нават да жынкі не здолелі сапсаваць. Так, попробуй сапсуй. Дарэчы, вось ты прэзентаваў першы самы альбом «Правінцыя», але, я так разумею, на канцэрце будзе і яшчэ адна прэзентацыя. Так, будзе яшчэ адмыслова зроблены вось такі вось за 100 крокаў ад вострыя брамы, і вось што пярэднік, што вось заднік аздоблены так, што акурат вось як называецца за 100 крокаў, то на задніку у нас акурат мы і бачым, што вось што ж уласна ёсць за 100 крокаў ад вострыя брамы, толькі калі ісці ў старую Вільню. Гениально. Ну так я скажу больше, гэта адміралі хадзілі крокамі. Так, хадзілі. Як бы тут же справа якая, ёсць пан спевак, ёсць пан, значит, мастак, ёсць яшчэ хтосьці, а менеджеру трэба гэта ўсё з'яднаць, аб'яднаць. І вось, дарэчы, сёння нарэшце з'явіліся гэтыя кружэлкі. Самы важны чалавек. Паказваю, што вакол мяне шмат творцаў, які не могуць камунікаваць паўнавартасна. Я вось, амсуры, я просто хочу перабіць, ведаеце, вот зноў жа
уже калі быў у Амерыцы, у Канадзе, не самае галоўнае тавар вырабіць, самае галоўнае тавар прадаць. Тавару вось столькі, а попробуй его прадай. Ну, галоўнае яшчэ ў час, бо так. По вялікім рахунку у нас, на жаль, галоўная праблема менскіх канцэртаў, што мне даводзілася супрацоўнічаць з рознымі гуртамі, як кажуць, не будзем ужо называць, каб і гурты мне пасля не сказалі, як ты мог, але бывалі выпадкі, калі, напрыклад, ідзе канцэрт, людзі выпускаюць новы альбом, альбома няма на прэзентацыі, нешта вырабілі, да Менску не давезлі, ці яшчэ штосьці, і па выніку людзі прыйшлі, усе такі натхнёны, усе такія ахвочыя, і бац, і няма. Напрыклад, вось была прэзентацыя гурта «Рэлікт», усё было як след. І там капелюшыкі, і альбомы, ці шотачкі, і плакаты, усё вось, але такіх прыкладаў мала, бо, як правіла, музыкі павінны чым займацца, уласна кажучы, пісаць, спяваць і не парыцца пра ўсё астатняе. А ў Менску, зноў-такі, узгадаем таго ж Супрановіча, ёсць там 5-10 арганізатараў, якія могуць рабіць, але, скажем так, гэтага недастаткова, канешне. Дайте слово хоть все-таки спеваку сказать. А то уже тут... я уже так много говорил. Дайте уже менеджеру сказать. Затиснули. Ну, добро. Вось менеджер представил один сюрприз. Разыночка такая, якая чакае падчас концерту. Вы уже анонсовали, что песен у вас як там блоху собаки, про каханне. Очень некрасиво вы говорите. Але все ж таки, вот подрыхтовали какой-нибудь сюрприз? Зноў. А што вы маеце пад словом сюрприз? Нічога такого. Трусіка даставаць з циліндра, што там яшчэ? Не, ну... Можа, песню якую новую напісаў? Так я ж сказаў, што я напісаў пару новых песень. Ну, от будзе песня пра два народы. Вельмі цікава, які ўспрымуць. А гэта якія два? Там называюцца імёны? Імя, сестра? Як называецца? Ну, ведаеце, цікавая сітуацыя, Воля. У кожным народзе ёсць два народы сваіх, так? У кожным. У нас таксама свае два народы. Вот. А які это народы? То есть як Менск і Мінск? Не, там крышку другое. Вось. Ну что ж тут адразу пачынаць еще рассказывать? Я не могу так. Расей не будем спойлерить концерт. Хай люди прыйдуць, паглядзяць, паслухаюць. Я уже хотел сказать, что калі вы специально вот так вот мне такие гадости робіце, прыходзіце без гитары кожны раз на эфир, и хотел сказать, так вот, пойте без гитары, а ён тут оп, скажите, калі ласка, калі до вас прыходзіць некі там арганіст кшталту Шарова, то он прыходзіць з арганом? Конечно. А дзе он улезе? Это арган сюда в студию. Конечно, это его проблемы. Это сёння сядаўлюся ў цягнік, значыцца, едуць калегі з тэатра драматычнага на гастролі ў горад Маладэчны, кажу: о, а дзе ваша гітара? Кажу: а дзе пол-літра? Все правильно. Я могу почитать чего красивое, что да. Я в сенсе, что, видите, ну, с концертами особливо нема проблемы. Я ж кажу, что я там, я не лезу в это, я человек в ogóle не публичный, як вы ведаете. Так я з'являюся раз у год, и дякую Богу. Я там выказывался, каб мне дали Нобелевскую премию, я почав бы и гэта говорить, и то, и то. А так, ну, творца, ён заўсёды реализуется в тым, что вот паперка и на паперцы нешта напіша. Вот это самое галоўнае. Ну, альбо намалюе. Альбо намалюе. І вось акурат хочется показать яшчэ на то, что натхніла творчасць Віктора. Ёсць насколькі паштовак. Зараз попросим паглядзець. Мы можем адначасова і глядзець, і размаўляць. Так. Віктор, я прыгадываю, я быў на тым вашым канцэрце мінулагоднім, і там здарылася такая вот вельмі, ну, не романтычная, як это правильно сказать, ну, вельмі такая душэўная гісторыя про тое, як вы знайшлі, да, як так. Вы знайшлі сваю сестру. А на гэтым канцэрце вы кого-нибудь знойдзеце? Я думаю, что я знайду свое нешлюбное дитя, ведаете, это будет сам... Не, ну, конечно, не знайду. Не, сестру, правда, увогуле выйшла вельмі цікава. Я знайшоў яшчэ частку сваёй сям'і, так, радзіны. Яна знаходзіцца ў горадзе Перт, у Аўстраліі. Вось, правда, яны таксама збіраюцца прыехаць, таму што гэта вельмі доўгая гісторыя, з Поразава паехаць там у Беласток, з Беластока там у Сопот, у Гданьск, потым у Варшаву, потым па ўсім свеце. Хто ў Парыжы, хто ў Перце, хто дзе. Вось такая у нас вялікая такая сям'я. Вось, мы уже практычна не сваякі, але нейкім чынам я ўсё іх падбіваю пра тое, каб сабраліся ў тым Поразаве, а потым прыехаць да мяне ў Гародню.
Ось. Цікава. Это вы зараз збіраеце вот это ўсе контакты, наводите, так бы мовіць, масты, каб калі выйдзеце на пенсію, могли до кожного так вот в гости. Не, просто ведаеце, у меня есть такая мара жыцця, я яшчэ не пабываў у Ізраілі, в Аўстраліі, Паўднёва-Афрыканскай Рэспубліцы. Я хочу... Таму вы там найперш шукаеце. Не, так что в Аўстраліі самі знайшліся, ведаеце, самае цікавае, што там хто у інтэрнэце калісьці. Ці можа вы памятаеце дзесьці Крэсы 24, ці можа вы ведаеце кагосьці, хто знае там маёнтак Масушыны. А это якраз нашы сваякі былі. А яна написала эксперт з Аўстраліі. Ось. Вельмі цікавая сям'я. Кажу, вот так лёс размёў. Это вам добра, у Мінску нарадзіліся, жылі, памёрлі і будете яшчэ жыць. А людзі вот так вот, як з Поразова паехалі, так апынуліся аж у Аўстраліі. Далеці да яе. Да, як мама казала, моя небожчыца, мусіць сынку білет дарагі. Відаць, да, не танны, скажем так. Мне просто цікава яшчэ такі момант, што чаму так мало, скажем так, наши беларускія выканаўцы ездзяць па рэгіёнах. Вот у чым праблема? Адны кажуць, што бедныя людзі ў рэгіёнах, нема за што квіток купіць. Другія кажуць пра тое, што улады, асабліва там розных такіх, як вот Шалкевічаў, там Вольскага, Краму, не асабліва так баяцца, дакладней баяцца і не асабліва хочуць бачыць. В чым причина? Вот, ну, я бы не сказал. Рэч у тым, что не так, скажем так, шмат я займаюсь менавіта канцэртамі, бо выдавецкая арганізацыйная дзейнасць это трошки розныя аспекты. Але могу сказаць наступнае, что, да прыкладу, з Лявоном Артуровичем праехалі мы трохі по гарадах, і вельмі яскрава бачна, что вось тыя часы нефармальнай забароны на радыё, немагчымасць выступаў канцэртаў, змена гуртоў, гэтак далей, яны, ну вось тых пэўных музыкаў, яны негатыўна сказаліся, што вырасла пакаленне, якое, можа быць, нават ніколі не чула. А тыя, хто, можа быць, і хочуць, яны неякім ужо, што мы пойдзем у гэтыя клубы, яшчэ кудысьці. Вось, таму тут усяго патрошкі, але без, скажем так, прапаганды ў добрым сэнсе слова беларушчыны актыўнай, меркаваць, што канцэрты ў правінцыі будуць адбывацца пэўнай больш там лепей, чым у сталіцы, гэта малаверагодна. У нас і ў Менску, на жаль, вось калі леташні канцэрт был аншлагавы, мы, канешне, з Віталём Супрановичем трымаем кулакі, што і гэты будзе аншлагавы, бо хочацца. Часта людзі дзень у дзень прыходзяць, насамрэч бывала, што сотні прыходзяць дзень у дзень. Аднак, аб'ектыўна, у Менску трошки ўжо падзажраліся мы, што тут ужо казаць, будзем казаць, як ёсць. А ў рэгіёнах трэба ездзіць, трэба вазіць, трэба раскручваць. Яны падзажраліся. Добра. Але працэс просто ўсім трэба займацца з розумам і ўвесь час, а не так, што выйшаў альбом, ага, мы прэзентавалі, а пасля 5 гадоў маўчання. Антон Сомаў піша Віктару Шалкевічу: я віншаваў са святам, калі не, дык віншую. І Зміцер Лупач далучаецца да віншавання. Так глубокае. Дзень народзінаў быў недавно. Да, 9 лютага заўсёды. Василь Іванович Чапаев адзін дзень са мной нарадзіўся, правда. І канцэрт, насамрэч, да дня нараджэння таксама прысвечаны, спадар, вядомца не сказаў. Як хітры менеджер Супранович хоча паяднаць усё. І дзень народзінаў, Святы Валентин, карацей, канец зімы. Правильно, 3 ў адным. І Святы Мікалай. Святы Мікалай, гэта, ведаеце... Это песня. Это песня про Святого Мікалая, так. Але она будзе. Не, гітаркі нема, і аргану нема. Бачите, які хітры. Я ж говорю, он спецыяльна прыходзіць вот так вот. І, дарэчы, яшчэ і прасіў скараціць эфір, таму што яму нібыта на цягнік пора. А таму што о 15-й гадзіне я прыйшоў як штык, а тут сидзеў літоўскі амбасадар. Пра што вы говорили, я не ведаю. Почему не завели вопрос про то, что почему визы такие дорогие? Да, гэта, дарэчы, пытанне, на якое не знойдзеш. Ну што, 25 хвілінаў завяршаем. Можа яшчэ пагаварыць пра нешта можам, так. Добра. Вот мы маем 2 альбомы з былых часоў, так бы мовіць, перавыдадзеныя. На мінулым канцэрце прадаваўся новы альбом, калі я не памыляюся. На гэтым канцэрце што-нибудь такое вот, акрамя гэтыя 2 песні, гэтыя лепшыя песні з майго новага альбома. Не, ну этот, ведаеце, калісьці быў такі жарт, это часопіс быў такі равеснік, помните, такі жарт по-расійску. А сейчас я спою вам новую песню из моего альбома про богатеев.
и против богатеев. Все вместе подпеваем, все вместе покупаем. Будзе што купіць, господи, там як заўсёды, як людзі прыходзяць, ведаеце, я так жартую про наши беларускія кніжныя кірмашы, што прадаўцоў больш, чым пакупнікоў. Але тым не менш скажу, што я ганаруся тым, што працуючы ў Менску, я маю ўсё-таки акрэсленае кола слухачоў, гледачоў, яно не то, што яно не звужваецца, оно так паціху расшырваецца, і это добра. Я, прынамсі, кажу, што гэта для мяне не заробак, але гэта для мяне перадусім некі такі, ведаеце, так, як это называется такое слово файнае? Калі хобби, вот это для мяне хобби. Вот зацягнулася хобі, уже колькі там 40 гадоў уже этим хобі займаемся. Нічого, сейчас еще роман допишу, почекайте. Вся страна вздрогнет. Нобель чакае. Нобель не чакае, кажу. Ведаеце, з Нобелем таксама вельмі смешная рэч адбываецца, неважна. Вось, але, все-таки кожны чек пенсії реалізаваць, правда? Вы ж таксама нешта там пишете. Так, а расскажите, что там с Нобелем адбываецца? С Нобелем? Я хочу сказать, что очень темные дела. Но там половину повольняли, ищут кандидатов, которые будут снова судить. З одной той комиссии Нобелевской нават подорожничали автобусом, по-моему, з Мінска ў Пінскі, там далей. Калі шведский институт нешта тут рабіў. Вось. Цікава это все. Цікава. Читали мою апошнюю пьесу, как назывался «Боб Дилан, Светлана Алексеевича, Нобелевская премия». О, как сейчас тут у вас запущено. Запущено. А мы здзіўляемся, што что-то там вот не тое з прэміяй Гідройца, да прыкладу. На дэбют не могуць набраць там дебютантаў. Дык вон Нобелем і то праблемы. Вы ведаеце, калі вы паставіце ў прэмію дэбют імя Максима Богдановича $100 000, тут набежыць столькі. Вось, это было як на пасовішчы калісьці, так? Але толькі хлопцы, песні павінны быць па-беларуску. І адразу 20 гуртоў, толькі возьмеце. Цены. Прайсы. Хоть так. Хоть так. А то, бачите, зусім наши белорусские деточки, белорусы застанутся без литературы, без перекладов. Что это такое? Как можно допустить это? Вы вообще русскую программу готовите? Интеграция скоро закончится. Не, я думаю, что не. Все, что с чем будете в Сибири выступать? Видите, я завсёды вспоминаю, когда я первый раз был у Литве, так, есть там такая русскую галерею, так? Русская галерея. И там меня поставили, я заспевал пару песен, и когда заспевал первую песню, «Городовский романс», и они прибегали и кажут: «Боже, какой чудесный архаичный язык». З гэтага трэба пачынаць. Чудесный архаичный язык. Разумеется, не то, что чего ты там это. Трощанка – это трощанка, а мова – это мова. Это классно. Что, будем отправлять спадара Шалкевича на цягнік, бо потім же... Вы будете мне аглаблёвую наливать, чи стременной? Бо прыйдзе, скажа, я на цягнік спазніўся, мне нема дзе начаваць, буду спаць у цябе. Я думаю, что Шалкевич у Менску знойдзеце начаваць, не переживайте. На завершэнне нашай размовы яшчэ раз нагадаю. 15 лютага, субота, Палац прафсаюзаў, Віктор Шалкевич. Палац культуры прафсаюзаў. Культуры и профсоюзов. Культуры профсоюзов. А то Палац профсоюзов. Так, будете перебивать, обзову вас шансонье. Добро, не буду. Ей-богу, сейчас замкну на замок рот до субботы. Віктор Шалкевич, Палац культуры профсоюзов, 19:00. Приходьте. Песні пра каханне. І павіншуйце заадно з днём народзінаў, хай сабе і прайшоўшым 9 лютага, але тым не менш. Лепш позна, чым ніколі. Ніколі, але Віктару. Дзякуй вялікі, Віктор Шалкевич, Алесь Мазанік, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас.